Гаворка пойдзе пра кнігі, а калі дакладна, то пра новую кнігу Паўла. Кніга называецца «Беларусь – гэта святое». І там чытач знойдзе дзесяткі малюнкаў беларускіх храмаў. І мне вось цікава, як вось вы памятаеце ўсе гэтыя храмы, ці што, як яны выглядаюць. Вы же стваралі гэта ў няволі, гэтую кнігу, гэтыя малюнкі. Так, у няволі гэтыя храмы нават на вокладцы. Магу сказаць, што па памяці дакладна кожны з гэтых храмаў намалюе хіба што штучны інтэлект. Але мне дасылалі паштоўкі, і я стараўся выбіраць той ракурс, тое асвятленне, якое б зрабіла храм больш ці менш эфектным. У мастацкай школе ў Віцебску я все-таки навучаўся, у нас была там і архітэктура, і перспектыва. Таму гэта спатрэбілася ў турме, калі давялося маляваць для свайго сына. Гэта вельмі па-хрысціянску ўносіў сваё разуменне святла у кожны выяву храм. А я ведаю, што гэта яшчэ быў такі праект, як бы ліставання з сынам. Так і ёсць, так і ёсць. Аднойчы Францішак вельмі расплакаўся, калі матуля атрымала ліст ад мяне, а ён не. І мне гэта паведамілі і матуля, і жонка, і я тады вырашыў, што трэба рабіць нешта надзвычайнае. Ну і пачаў маляваць. Першая была царква Сынкавічы для сына, ну а пасля я ўжо ўзяўся, трэба маляваць штотыдзень. Францішак сам пачаў маляваць у адказ, это быў такі пэўны абмен думкамі, ось пару гадоў пакуль не забаранілі, таму што абачылі, такая выстава прайшла у Варшаве. Ах, у Варшаве! Все, ніякіх лістоў з малюнкамі было. Тое, што паспеў, вось яно якраз такі ў кнізе. А што яшчэ апроч малюнкаў гэтых, што там у кнізе? Цікавага ў кнізе, так, пра што у кнізе да кожнага малюнка дадаецца выслоўе. Акрамя таго, што подпіс, які гэта храм, то яшчэ і выслоўе. І таксама вершы. З выслоўямі было цікава. Волечка, як пачала атрымліваць гэтыя малюнкі, она проста публікавала іх спачатку ў Фейсбуку, а затым выдала ў Кроплі Бай, это хрысціянскай краме, паштоўкі з гэтымі выявамі і выслов'ямі з маіх лістоў. Пайшло. Я бачыў, пасля гэтыя паштоўкі заходзілі ў турму, в калонію, для іншых мне паказвалі, перадавалі, вось што ў нас ёсць. Ну, файна. Пасля яна зрабіла з гэтыя календары. І тут ужо стала зразумела, што, ну, мусіць, трэба будзе выдаваць кніжку. Ну, а вершы, у турме пісаў вершы, але выпусціць іх на волю, пераслаць родным не было магчымасці, таму што вершы таксама банілі, любы ліст з вершам проста знікаў, і мне даводзілася 2 дзесяткі вершаў, якія вось у гэтай кніжцы трымаць у галаве. Кожны аўторак я паўтараў гэтую 22 вершы на памяць, таму як толькі выйшаў, перапісаў адразу, бо ўсё забіралі, на выхадзе забіралі абсалютна ўсё. Зато цяпер вы падрыхтаваныя да любога публічнага выступу, як аўтар кніжкі, можаце верш чытаць. Ну, вось вы заўсёды пішаце пра Беларусь, як публіцыст, як эсеіст, але і як чалавек, які прайшоў праз рэпрэсіі, турмы. І ці змянілася у вас адчуванне Беларусі пасля ўсяго зараз у гэты час, асабліва падчас вымушанай эміграцыі? Адчуванне Беларусі ў турме абвастраецца. Ты адчуваеш, што гэта табе не хапае. Ну, гэта, як бы, это страчаны рай. Вось Беларусь — это страчаны рай, у які мы хочам вярнуцца. У турме ты ацэньваеш так. У эміграцыі гэта падвойваецца, это ў квадраце, таму што тут таксама ты разумееш, што, ну, адарваны ад сваёй зямлі, калі ты яе ўбачыш, можаш толькі верыць і імкнуцца. Ну, вось гэта светлае, гэта святое, вот такі пэўны вобраз святога, што трэба абараняць, за што трэба змагацца. Гэтая назва, дарэчы, яна з маладафронтаўскіх часоў. У нас амаль 30 гадоў таму быў дэвіз у маладога фронту. Чаму трэба змагацца за Беларусь? Таму што Беларусь — гэта святое. Ну, але цікава, што, напрыклад, у мяне ёсць свая канатацыя, звязана з гэтым выразам. Бывае яго выкарыстоўваць. Беларус — гэта святое, гэта святое. Так. Ёсць трошачкі іронія, як бы, і самаіронія, і пэўная крытычнасць. Да, ну, тут таксама, я думаю, што гэта гульня сэнсаў ёсць. Але спытацца хацеў не пра гэта, не пра сэнсы ў значэнні, у назве кніжкі, але большиня ваших кніжак, там амаль усе напісаны за кратамі, да? Можна падумаць, гэта літаратурны санаторый. Як увогуле гэта вось пісаць кніжкі, калі ты у турме адбываеш тэрмін, яшчэ не ў лепшых умовах? Турма — гэта сапраўды, ну, прынамсі, для верніка гэта творчая лабараторыя. Таму што Бог памяшчае ў нейкія пэўныя умовы,
часам дае просто стэрыльную магчымасць. Вось тут можаш абдумваць. У цябе ёсць не гадзіны, у цябе ёсць дні і месяцы, калі ты можаш любую думку давесці да дасканаласці. У свеце гэтага няма. Клопаты, сумятня і так далей. У турме гэта як у манастыры. Ты просто кшталтуеш тое, што вось дадзена, тое, што бачыш, тое, што можаш абдумаць і падаць на лепшым выглядзе. А ці ёсць у беларускай літаратуры асобы, якія вас натхняюць? У беларускай літаратуры, ну, для мяне, конечно, Скарына, гэта наша ўсё. У беларускай літаратуры Быкаў, канешне, Караткевіч. Вось калі пісаў вершы, адчуваў, што нешта вось перагукаецца за Караткевічам. Часам бывае, прачытаеш Караткевіча і пісаць хочацца самому. То есть ты адчуваеш, што вот як крылы вырастаюць. Таму хіба што вось яны. Я хацеў яшчэ пра Юрку Моніча. Так. Сёння будзеце на акцыі. Чаму беларусы павінны пра яго памятаць і памятаюць увогуле? Юрка Моніч гэта такі, як Джек Варабей, кажучы маладзёвай мовай, это такі быў карсар беларускіх лясоў, які змагаўся з бальшавікамі вельмі творча, па-мастацку, вытанчана, і вось, ну, ягоныя дзеі засталіся як легенды ў народнай памяці. Такі Робін Гуд беларускі. Вось. А вы ж там будзеце, па-моему, не адзін, а з Зяноном Станіславовичем, здаецца, ці не? З Зянонам Пазняком, так, і гэта першы выпадак, як гэта не дзіўна, хаця мы даўно знаёмыя, сябруем, і я паважаю вельмі Зянона Станіславовича, это будзе першы выпадак, калі я буду выступаць з ім на адным мітынгу.